Христе, один наш Збавитель, Ти Сын Отца, Ти хвали Яго отбиток, життю і правда, і шлях до Отца Ти один, і тільки у Тобі выбавление. Христу вход отчините, Он близко чекає наш Пан. Войди, хвали володару, приди володарство Твое. Войди, хвалы володару, приди володарство Твое. Ты, Иисус Христе, один и наш Збавитель, Зайца народжен, Ему Ты ровный в божестве, одинородный, спрадвечный, сыходишь с неба, открыл нам твар Божьей любови. Христу вход отчините, Он близко чекає наш Пан. Войди, хвали володару, приди володарство Твое. Войди, хвали володару, приди володарство Твое. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Єсус сказав Марії Магдаліні: «Іди до моїх братов і скажи їм, узыходжу до Отца моего и Отца вашего, до Бога моего и до Бога вашего». Гэтымі словамі, дарагія браты і сёстры, антыфоны на ўваход, распачынаем святую імшу, калі касцёл маці успамінае святую Марыю Магдалену. Тая, якая адна з першых жанчын, пайшла да гроба Езуса Хрыста, каб перад усім аддаць пашану. Тая, якая прыйшла да Езуса і вызнала усе свае грахі і правіны. Тая, дзякуючы сваёй пакоры, атрымала адпушчэнне грахоў і прабачэнне. І дзякуючы сваёй моцнай веры, яна засталася да канца верная сваім абяцанням, якія надала Езусу Хрысту. Гэтая святая мша адпраўляецца ў інтэнцыі нашых верных блізкіх памерлых, якія адышлі з гэтага свету па сваю ўзнагароду да Пана Бога. А спосаб асабісты молімся за памерлых сем'і Герман, Мечислава, Марыю, Станіслава, Ніколая, Анну, сем'і Шукіловіч, Леонарда, Яніну, Мар'яна, сем'і Фалевіч, Эдвард, Анну, за Анну Жук і памерлых сем'і Жук, Гелена і Зигмунд Рамейка і усіх памерлых сем'і Рамейка, Юзефа і Антон, сем'і Карпінських і усе памерлых сем'і Карпінських, Уладзіслав і Яніна Боўзан, Зінон і Ядвіга Шукіловіч, Францішек, Анна, Адольф, сем'і Масальських, Светлана, Ніаніла, Ян, Владимир,
Семи Старожук, Мария Михал, Станислав Зофья, Станислава Валеня, 9 месяц после смерти, Константин Шиманский, Ядвига Вацлав Семибуслович, Казимир Анна Семикозловских, Ядвига Виктор Михал Семичарнявских, Станислава Владимир Семиселезневых, Александр Лякадия Чеслав Михал Виктория Тереса Юлия Анна Семимацкевич, Виктор Федорович, Нина Чеслав Генрих, Юзеф Альбина Семискуба, Ян Ванда Семиклачкевич, Тадеуш Баярович, Юзеф Бурдук, Мария Вацлав Абрамович, Станислав Вера Гаевские, Станислава Подгайская, 5 годовина после смерти, Семи Подгайских, Станкевич, Анна Янушкевич, Зиновья Садовская, Владимир Гануэфатрот, Викентий Ванда Метлицкие, Эдвард Вазовский, Ядвига Витковская, 4 годовина после смерти, Стефан, и по миру семи Витковских и Семашка, за по миру семи Герус и Козловых, Юзеф, Анна Семидворанских и по миру семи Дворанских, Жабинских и Лаурынович. Просячи для наших померлых милосердности Божей и життя вечного у небе. Цяпер станем у праўдзе і вызнаем, што мы з'яўляемся грэшнымі і слабымі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Божа, владару небесный, Божа, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грахи свету, прими моление наше, який садишь правоучайца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иису Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Аминь.
Помолимся. Усемогутный Боже, Твой единородный Сын послал Марию Магдалину, как пьяна перша обвестила апостолам великодную радость. Прости Тебе, проси заступництва, дай нам усім силу, так як я обвящать вечного живого Иисуса Христа, и дозволь Его убачить у славе небесного владарства, який с Тобой живи и владарицу едности Духа Святого, Бог праз уси веки вечные. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, любов Христа охопила нас, які думають, що коли один помер за всіх, то всі померли. А Єсус помер за всіх, каб тие, хто живе, уже не деля себе, жили, а деля померлого за их и воскрослого. Тому адгэтуль мы никого не ведаем паводле тела. Калі ж ведали Христа паводле тела, то сёння ўжо не ведаем. Тому калі хто ў Христе, то новое створение. Даўнае мінула, вось сталася новое. Гэта Слово Божие. Боже, Тебе прагне душа моя, Боже, Тебе прагне душа моя. Боже, Ты мой Бог, Тебе шукаю, Тебе прагне душа моя, мое тело по Тебе служить. У земли пустынной, засохлой и безводной, Боже, Тебе прагне душа моя. Так у святыні я углядаюся у Тебе, каб убачить Твою силу и славу, бо милосердность Твоя лепшая за життё. Вусны мои будут хвалить Тебе, Боже, Тебе прагне душа моя. Так буду благословлять Тебе в моем житии и взнесу руки у имя Твое. Душа моя насыщается небыт лущам и туком, и устны мои славят Тебе радостным спевом. Боже, Тебе прагне душа моя, бо Ты стал моей допомогой, у тени крылов Твоих узрадуюся, да Тебе имкнется душа моя. Тримає мене Твоя правиця, Боже, Тебе прагне душа моя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Скажи нам, Марія, що бачила у дорозі живого Христа, гробниці увоход, і слави бачила усход. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим.
Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У перший дзень тыдня Мария Магдалена пришла до могилы раніцай, калі было еще темно, и убачила, что камень отсунутый от могилы, и побегла, и прибыла до Симона Петра, и до другого вучня, якого любил Єсус, и сказала им: забрали Пана з могилы, и не ведаем, где поклали его. Мария стояла каля могилы и плакала. Калі ж плакала, зазирнула у могилу и убачила двух анёлаў у белым адзенні, якія сядзелі, адзін каля галавы, а другі каля ног, дзе ляжала цела Езуса. І яны кажуць ёй: жанчына, чаго ты плачаш? Адказала ім: забралі Пана майго і не ведаю, дзе паклалі яго. Калі гэта сказала, азірнулася і убачила Єсуса, які стаяў там, але не ведала, што гэта Єсус. Кажа ёй Єсус: жанчына, чаго ты плачаш, каго шукаеш? Яна, думаючы, што гэта садоўнік, кажа яму: пане, калі ты вынес яго, скажы мне, дзе ты паклаў яго, і я забяру яго. Єсус кажа ёй: Марыя. А яна азірнулася і убачила, і сказала яму па-габрэйску рабуні, што азначае настаўнік. Кажа ёй Єсус: не затрымлівай мяне, бо я яшчэ не ўзышоў да айца. Ідзі ж да братоў маіх і скажы ім: узыходжу да айца майго і айца вашага, да Бога майго і Бога вашага. Пайшла Мария Магдалена абвясціць вучням, што бачыла Пана, і тое, што ён сказаў ёй. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Уміловану Христе Пану, брати і сёстры, сёння Касцёл Маці, дзякуючы сваёй любові, праз сённяшняе Евангелля нас вяртае да самых галоўных падзеяў нашага хрысціянскага жыцця, інакш кажучы, да трыдуму пасхальнага. Перадусім сёння ідзе гаворка пра тое, што ў першы дзень тыдня, а мы самі добра ведаем, што першы дзень тыдня гэта для кожнага веруючага хрысціяніна, гэта нядзеля, дзень, калі Езус Христус перамог смерць і уваскрос на неба. І, безумоўна, таксама гэта дзень, калі Пан Бог ствараў неба і зямлю. І таксама гэты дзень ён зрабіў пачаткам усяго стварэння. І ў гэты дзень Марыя Магдалена ідзе да магілы Езуса, скажем так, са сваімі сяброўкамі, іншымі жанчынамі, каб выканаць усе тыя пахавальныя абрады, якія павінны былі выконвацца перад тым, як пахаваць чалавека ў тыя часы. І, безумоўна, яны гэтага не маглі ўсяго зрабіць з-за, скажем так, смутку і, безумоўна, жалю усяго таго, што адбывалася ў Вялікую Пятніцу з Езусам. Ну і, безумоўна, з таго тое, што ўжо быў пачатак суботу. Для народу выбранага гэта быў дзень шабату, які забараняў усе, скажем так, працы і гэтак далей. І яны выйшлі, пакуль яшчэ было цёмна. І гэтая цемра адлюстроўвае стан іхных сэрцаў. Безумоўна, гэты стан напоўнены перажываннямі Вялікай Пятніцы, бо носяць цемру ў сваіх сэрцах,
перажыванні за смерці. І, на жаль, гэты смутак, ён пераплятаецца з глыбокай любоўю да Езуса. І, дзякуючы гэтай любові, яна ідзе, Марыя Магдалена, да магілы, каб, выканаць, астатнія намаганні адносна пахавання блізкай асобы. Безумоўна, усё гэта, звязана, не толькі з таму, што вось там Марыя Магдалена любіла Езуса, але дзякуючы таму тое, што яна ў ім спазнала сапраўднага збаўцу, той, хто ёй адпусціў грахі, той, які паверыў у яе, дзякуючы якому яна змяніла сваё жыццё, змяніла жыццё на лепшае. І дзякуючы, безумоўна, змене свайго жыцця, яна выбрала, безумоўна, лепшую частку у сваім жыцці. І цемра яе сэрца перамяняецца падчас дыялогу з Езусам Хрыстом. І, безумоўна, спачатку анёлы пыталіся, каго ты тут шукаеш, жанчына. У сённяшняй сцэне, мае дарагія браты і сёстры, Езус, ён адкрывае сябе той, хто абнаўляе ўсё стварэнне. У першы дзень тыдня ён прыносіць новае святло, плод свайго ўваскрасення. Паколькі магіла Езуса яна пустая, а ён жывы і прысутнічае, і не толькі прысутнічае, але яшчэ і дзейнічае ў сэрцах тых, хто вераць у яго. І, безумоўна, у гэтых сэрцах не будзе месца для цемры і смерці. І, безумоўна, вельмі часта абставіны нашага жыцця становяцца нечаканымі. Часам яны разбураюць нашую, невялікую стабільнасць і наш свет. І, безумоўна, мы з цяжкасцю пазней гэта ўсё збіраем у штосьці цэлае. А часам мы, безумоўна, за блукання па жыцці, праходзячы ў сваіх сэрцах праз, магілу гэтую пустую, дзе пахаваны нашы надзеі і часам перспектывы. І няхай, мае дарагія браты і сёстры, гэты досвед і прыклад Марыі Магдалены вучыць нас адной галоўнай праўды, што раніцай першага дня пасля суботы Езус заўсёды будзе аперажаць нашыя крокі і нашыя думкі. І, безумоўна, ён дае ключы для таго, каб асвятляць нашу цемру, цемру нашай душы, нашага сэрца. І таксама ён той, хто пераўтварае смутак смерці, цемры у надзею і радасць жыцця. Праз заступніцтва святой Марыі Магдалены узнясём да Бога ў малітве патрэбы ўсіх людзей. Молімся за ўсіх вызнаўцаў Езуса, каб яны жылі паводле Христовай праўды. Цябе просім.
Молімся за біскупаў і святароў і законнікаў, каб яны з адвагай бранілі Божыя законы па ўсёй зямлі. Цябе просім. Молімся за людзей пажылых і слабых, каб яны заўсёды ускладалі надзею на Езуса, які выбаўляе ад грахоў. Цябе просім. Памолімся за маладых людзей, каб яны клапаціліся пра святасць душы і цела і шанавалі сваю чалавечую годнасць. Цябе просім. Молімся за тых, хто занядбоўвае рэлігійныя абавязкі, каб, дзякуючы Божай міласэрнасці, яны вярнуліся да жыцця ў Божай ласцы. Цябе просім. Памолімся за нашых памерлых, каб Пан Бог аказаў ім сваю міласэрнасць і прыняў да сваю гасціну ў небе. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных на гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб мы абвяшчалі тым, хто упаў духам і страціў надзею, што Хрыстус хоча збаўлення кожнага чалавека. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя просьбы, якія мы ўзносім да Цябе, і ўчыні, каб мы, умацаваныя малітвамі святой Марыі Магдалены, абвяшчалі нашым бліжнім Твою бязмерную дабраню і міласэрнасць праз Хрыста Пана нашага. Ён ішоў спякотны дзень па пылу камянях. Ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў, схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу, так як ты. Настаўнік, навокал людзі, і любіць іх трэба, так як ты. Настаўнік, як цяжка взять чужы цяжар на плечы, так як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Милосердный Боже, мы приносим Тебе ахвярные дары у день успомину Святой Марии Магдалены. Просим Тебе, прими их ласкаво, яки Твой Сын принял яе послугу. Праз Христа Пана нашего. Амин. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору сердцы. Узносим их до Пана. А дякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче Всемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага, Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых
заўсёды адорваеш свой касцёл новою моцаю і даеш нам доказы сваёй любові. Прыклад святых заахвочвае, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збаўлення. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышиня, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышиня. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пейце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твоё воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыні нас згоднымі стаяць перад Табою, служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоя ласка дышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди Божьим наставлением навучаныя, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе,
святися ім'я Твоє, прийди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у у небі, небі, так так і і на на землі. землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми відпускаємо виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, да ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збаўцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная покликана на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Где ж Ты, Иисус, радость сердца, наимилейший Избавитель? Где жаданная потуля для души, Утешитель? Дай мне духа покаяния, от граху виратования. Где ж Ты, мой найлепший Єзу, у Тобі порятунок. Прагну я Тебе душою, о жаданий Єзусе. Мне легчей покуты сносить, як со мной Ты, Христусе. Без Тебе жить не жадаю, Тебе кличу, призываю, сподяюся на Тебе я, бо моя Ты надія. Вітай, Єзу, збавця світу,
Ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне. Христе, да Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны хвалы и подяки. О, аллилуйя! Молимся. Боже наш, нехай сакрамент, який ми прийняли, наповнить нас такою любов'ю, з якою святая Марія Магдалина тривала при Єсусі Христі, своїм наставнику і Пану, який живе і владарить на веки вічні. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.